У адной кашулі, каб вы не добра разглядзелі, бо гэта моя апошняя абноўка. Прыехала да мяне вось такая аўтэнтычная кашулечка, старая, думаю, ёй больш за 100 гадоў. Па арнаментах мне падаецца, што гэта заходняя частка Беларусі, што гэта Брэшчына якая-небудзь, так, вось знаёмыя такія карціначкі на іх ёсць. Яна яшчэ зусім недаўно мяне, літаральна першы дзень, толькі я яе памыла, яшчэ нават не рамантавала. Відаць, што яна добра-добра ношаная, вось тут ажно штопка такая, відаць, вот тут тутачкі. Ой, тут няма гузікаў, бачыце, вось рукаўчыкі вось так проста сшыты, а другі ўвогуле яшчэ пакуль так трымаецца. Планачка ёсць і каўнерык стоечка. Што мне вельмі спадабалася, што яна вельмі доўгая, практычна як сукенка, даўжэйшая за ўсе мае кашулі, і тут ёсць вось такія элементы. Называюцца яны распоркі, мы зараз кажам разрэзы. Ну і вось такая штука, каб шырэйшая была, каб лягчэй было хадзіць. Кашулька пашыта з 3 полак. Вось, відаць, вось адна полачка ідзе. І две, вось там яшчэ вось ён шоў. Пад рукавом тут шва няма. І я яшчэ паглядзела, што няма шва. Я калі сваю шыла з адной полкі, я хвалявалася, як тут уставіць вось цвіклю. Паглядзела, ну я таксама ўставіла, як тут стаіць, таму я здагадалася. Ну, вось такая у мяне абновачка. Буду насіць яшчэ яе. Такая вось прыгажунечка.